Уявіце сабе вось такую сцэну. Раніца. Вы стаіце перад люстэркам, а ў ім з'яўляецца ваш асабісты памочнік. І гэта не проста голас, а менавіта твар, які вітае вас, які ведае весь ваш расклад, і нават можа парадзіць, што з'есці на сняданак, зходзячы з таго, што ў вас там у халадзільніку. Потым вы сядаеце ў машыну, і той же самы памочнік ужо на дысплеі, працягвае вашу ранішнюю размову. Гучыць як, навуковая фантастыка, правда? Але, згодна з матэрыяламі, якія мы сёння аналізуем, гэта менавіта тая будучыня, якую будуе платформа пад назвай Open Human AI. Так, давайте паспрабуем у гэтым разабрацца. Наша мета сёння зразумець не проста тэхналогію, а саму канцэпцыю, якую глобальную праблему яны спрабуюць вырашыць і чаму ў дакументах яе так амбітна называюць App Store для лічывогых людзей. Здаецца ж, у нас ужо ёсць усе неабходныя тэхналогіі, ёсць разумныя памочнікі, але яны ўсё яшчэ такія, безаблічныя, раскіданыя па розных прыладах. У крыніцах это называецца канвергенцыяй тэхналогій. І калі паглядзець, то ўсе асноўныя кампаненты ўжо існуюць і, скажем так, дасягнулі пэўнай сталасці. Па-першае, у нас есть мозг. Вялікія моўныя мадэлі, як ChatGPT, Claude ці Gemini, яны ўжо вырашылі праблему інтэлекту. Яны могуць весці складныя дыялогі, жартаваць, разважаць. Лічбавы чалавек больш не дурны. Так. А па-другое, голас. Тэхналогіі сінтэза мовлення ад такіх кампаній, як Eleven Labs, яны ж дазваляюць кланаваць любы голас і надаць яму любыя інтанацыі. Розніца з рэальным чалавекам практычна неадчувальная. То бок, лічбавы чалавек больш не гучыць як робот. Абсалютна. І нарэшце, твар. Інструменты накшталт MetaHuman ад Unreal Engine дазваляюць стварыць фотарэалістычныя 3D-мадэлі людзей. Усё гэта разам азначае, што тэхнічна мы можам стварыць разумнага, натуральна гучачага і рэалістычнага на выгляд лічбовага суразмоўцу. Здавалось бы, што яшчэ трэба? Але аўтары звяртаюць увагу на адну апошнюю, але вельмі складаную перашкоду. Вось тут, мне здаецца, пачынаецца самае цікавае. Гэтая перашкода – натуральныя рухы. Не проста анімацыя, а мова цела. Жэсты, такія, што ўзнікалі б у рэжыме рэальнага часу ў адказ на размову, бо менавіта гэта адразняе жывога чалавека ад, манекена. Так, гэта ключавая навуковая праблема. Справа не ў тым, как проста махаць рукамі. Калі вы кажаце, у мяне ёсць 3 аргументы, вы інстынктыўна паказваеце 3 пальцы. Ага. Калі вы задаеце пытанне, вы з лёгкаю нахыляеце галаву. Гэтыя мікрарухы павінны адпавядаць сэнсу, эмоцыям, кантэксту. А традыцыйны захоп руху, motion capture, які выкарыстоўваецца ў кіно і гульнях, тут не падходзіць. Занадта павольна і дорага. І павольна, і дорага, і патрабуе папярэдняга запісу. А для жывога дыялога са штучным інтэлектам патрэбна генерацыя рухаў на ляту. І вось менавіта гэтую праблему, паводле дакументаў, і вырашае Open Human. Такім чынам, іх рашэнне гэта не проста адна тэхналогія, а цэлая экасістэма, адкрыты рынак. У дакументах праводзяць аналогію з App Store для праграм або Shopify для электроннай камерцыі. Што тут цікава, дык гэта іх трохбаковая мадэль. Ёсць стваральнікі, якія робляць лічбавых людзей. Ёсць карыстальнікі, якія іх, скажем так, наймаюць. І ёсць сама платформа, якая забяспечвае ўсю інфраструктуру. І мадэлі размеркавання даходу вельмі знаёмыя. 70% атрымлівае стваральнік, 30% платформа. Гэта ўжо стандарт дэ-факта. Але вось пытанне. Яны кажуць, што стварыць лічбовага чалавека можа кожны 3D-мастак, сцэнарыст. Але ці не прывядзе гэта да таго, што рынак будзе завалены тысячамі, неякасных, дзіўных аватараў? Як яны плануюць забяспечваць якасць, калі гэта адкрыты рынак? Добрае пытанне. Мяркую, що по документації яны решаюць это не абмежаваннямі, а інструментамі. Яны даюць стваральнікам вельмі магутны, але бесплатны набор інструментаў, ён называецца Creator Studio. Гэта веб-редактор, дзе ўжо ёсць гатовыя шаблоны, базавая бібліятэка з больш чым 500 прафесіянальных анімацый і нават ёсць інструмент Z-Rap, які дазваляе ўзяць любую 3D-мадэль твару і аўтаматычна нацягнуць яе на стандартны шкілет з усімі неабходнымі кропкамі для мімікі. То бок, ім трэба быць спіца, каб стварыць нешта прыстойнае. Платформа дае якасную аснову, а стваральнік уже дадае унікальнасць.
Знешні выгляд, голас і, што самае важнае, асобу. Дакладна. Стваральнік адказвае за 3 кампаненты. Першы – асоба, або мозг. Гэта, па сутнасці, доступ да любой вялікай моўнай мадэлі праз API, якую стваральнік сам абірае і канфігуруе. Другі – знешні выгляд, або цела. Гэта 3D-мадэль. І трэці – паводзіны, або душа. Гэта набор правіл, як лічбовы чалавек рэагуе на пэўнай сітуацыі, якія эмоцыі праяўляе. Атрымліваецца, стваральнікі прадаюць не проста 3D-мадэль, яны прадаюць гатовы досвед узаемадзеяння. Добре, са стваральнікамі зразумела, але вернемся да сакрэтнага соусу. Што ж такога робіць сама платформа? Што дазваляе ўсяму гэтаму працаваць так гладка? Тут ёсць 2 ключавыя тэхналагічныя рашэнні. Першае – гэта якраз адказ на праблему з рухамі. Яны называюць гэта рухавік сінтэзу рухаў на аснове ШАІ. Это нейрасетка, якая ў рэжыме рэальнага часу аналізуе тэкст, які збіраецца вымавіць лічбовы чалавек, яго эмацыйны стан і кантэкст дыялогу. І на аснове гэтага генеруе адпаведную мову цела. І насколькі гэта хутка? Бо затрымка тут усё псуе. У дакументацыі заяўлена затрымка менш за 50 мілісекунд. Ого! Каб было зразумела, гэта хутчэй, чым мыргае чалавечае вока. Это той псіхалагічны парог, за якім наш мозг перастае ўспрымаць рэакцыю як камп'ютарную і пачынае бачыць яе як жывую. Менавіта таму гэтая, здавалась бы, тэхнічная дэталь такая важная. Гэта робіць лічбовых людзей жывымі, а не проста аватарамі, якія цыклічна паўтараюць адны і тыя ж анімацыі. Пачакайце, то бок яны вырашылі праблему рэалістычных рухаў у рэальным часе? Гэта ўжо гучыць як велізарны прарыў. Але ў дакументах гаворыцца, што гэта нават не галоўная іх фішка. Што можа быць важней за гэта? А вось гэта сапраўды ўражае. Іх забойчая фішка – гэта сістэма сінхранізацыі кантэксту. Гэта тэхналагічная аснова іх галоўнага абяцання. Адзін памочнік, дзе б вы не былі. Уявіце, што ўся гісторыя вашых размоў, усе вашы перавагі, задачы, планы, усё гэта захоўваецца ў адзінай воблачнай памяці. І гэтая памяць сінхранізуецца паміж усімі вашымі прыладамі. Наскількі хутка? Менш, чым за 100 мілісекунд. Проста неверагодна. Я часам адпраўляю паведамленне з тэлефона, і яно на камп'ютары з'яўляецца праз 10 секунд. А тут увесь кантэкст размовы, усе перавагі, усе задачы сінхранізуюцца паміж 7 ці 8 прыладамі амаль імгненна. Тэхнічна гэта проста нейкая магія. Гэта цалкам змяняе гульню. Менавіта таму Эймі, з прыкладу, ведае ў машыне, пра што вы размаўлялі з ёю перад люстракам паўгадзіны таму. Гэта адна бесперерывная размова. Не трэба кожны раз пачынаць спачатку, тлумачыць кантэкст, як мы робім з большасцю сучасных галасавых памочнікаў. Гэтая сістэма, яна памятае ўсё. Давайце зробім гэта больш канкрэтным. У крыніцах вельмі падрабязна апісваецца дзень з Эймі. Гэта дапамагае ўявіць, як усё гэта працуе на практыцы. Бо на паперы гэта адно, а калі уявіш, зусім іншае. Усё пачынаецца о 7 ранцы з разумнага люстрыка. Так, і яна не проста кажа «добрай раніцы». Яна аналізуе календар, бачыць сустрэчу о 9, правярае надвор'е, дарожную сітуацыю і прапануе варыянты адзення. Потым яна кажа: «У халадыльніку ёсць яіка і бейкон. Хочаш звычайную яечню, як учора?» Это не проста інфармацыя. Гэта проактыўная дапамога на аснове кантэксту і вывучаных звычак. Потым карыстальнік перамяшчаецца ў машыну. І Эймі ўжо там на дысплеі Android Automotive. Яна працягвае размову, напрыклад, пра спіс пакупак, які яны пачалі абмяркоўваць на кухні. Гэтая бесперарыўнасць, яна ўражае, няма ніякага разрыву. А офісе яна ўжо на настольным камп'ютары. І тут ёсць цікавая дэталь, на якую звяртаюць увагу ў дакументах. Адаптыўнасць. Знешні выгляд Эймі мяняецца. Дома яна ў паўсядзённым адзенні, а офісе ў дзелавым касцюме. Гэта не проста змена скіна. Гэта паказвае, што яна ўсведамляе асяроддзе і, адпаведна, змяняе свае паводзіны. І вось мы падходзім да моманту, які мяне, шчыра кажучы, крыху напружвае. Вечар, супермаркет, карыстальнік падходзіць да інтэрактыўнага кіоска, скануе QR-код, і на гэтым публічным экране з'яўляецца яго асабістая Эймі са спісам пакупак. Мой асабісты памочнік на публічным экране. Нават з QR-кодам гэта здаецца крокам да нейкай антыутопіі. У крыніцах нешта гаворыцца пра тое, як яны збіраюцца пераканаць людзей, што гэта бяспечна.
Безумоўна, это падымае сур'ёзныя пытанні прыватнасці. І аўтары гэта разумеюць. У дакументах прапісана, што для грамадскіх месцаў існуюць спецыяльныя рэжымы прыватнасці. Напрыклад, Эймі можа не вымаўляць услуг асабістую інфармацыю, а толькі паказваць яе на экране. Аўтэнтыфікацыя праз QR-код ці біяметрія абавязковая. Але іх тэхнічная мэта відавочна дасягнуць татальнай паўсюдаснасці. І дзень заканчваецца дома, дзе Эймі уже на экране смарт-ТВ прапануе паглядзець фільм, зыходзячы з пераваг, і нагадвае лечы спаць раны за заўтрашняй ранняй сустрэчы. І калі падсумоўваць, гэта адна і тая ж Эймі на больш чым 7 розных прыладах за адзін дзень. З бесперарыўным кантэкстам. І пераключэннем паміж прыладамі менш чым за 2 секунды. Гэта фундаментальны пераход ад разумення штучнага інтэлекту як інструмента да разумення яго як кампаньёна. І гэта ключавы момент. Сёння мы кажам: «Хей, Сірі, пастаў таймер». Мы даем каманду інструменту. А ў свеце, якія апісваюць крыніцы, дыялог будзе іншым. Эймі, мы сёння рыхтуем пасту, нагадай мне, калі трэба будзе зліваць ваду, і, дарэчы, уключі той італьянскі плейліст, які нам спадабаўся мінулым разам. Гэта мяняе саму прыроду ўзаемадзеяння. Так, ад каманды да супрацоўніцтва. Дык што ўсё гэта значыць у вялікай перспектыве? Мы бачым платформу, якая імкнецца стаць не проста чарговым дадаткам, а цэлай аперацыйнай сістэмай для новага тыпу ўзаемадзеяння з тэхналогіямі, не праз іконкі і праграмы, а праз істот. Карціна, якую малююць крыніцы, выглядае менавіта так. Яны пазіцыянуюць гэта як змену парадыгмы і прыводзяць такія аналогіі, як App Store стварыў эканоміку для мабільных распрацоўшчыкаў, а YouTube для стваральнікаў відэа. Так, OpenHuman хоча стварыць новую эканоміку для стваральнікаў лічыбных особ. Па сутнасці, гэта дэмакратызацыя тэхналогіі, якая раней была даступна толькі буйным кінастудіям і гульневым кампаніям з мільённымі бюджэтамі. І на заканчэнне думка, над якой, мне здаецца, варта паразважаць. У дакументах апісваецца будучыня, дзе ў кожнага з нас можа быць не адзін, а цэлая каманда такіх лічбовых памочнікаў для розных сфер жыцця. Прафесіянальны асістэнт для працы, трэнер па здароўю, які сочыць за харчаваннем і трэніроўкамі, творчы партнёр для мазгавых штурмаў. Калі б можна было стварыць ідэальнага лічбовага памочніка для любой ролі, якога б вы стварылі для сябе першым і ў чым бы ён вам дапамагаў? Гэта цікавае пытанне, якое пераводзіць размову з тэхналогій на нашы ўласныя патрэбы і жаданні.